Легенда – гэта агульная мова гарадзенцаў. Калі адбываюцца змены ў насельніцтве і папярэднія жыхары знікаюць, не пакінуўшы тлумачэнняў, наступнае пакаленне спрабуе гэта патлумачыць самастойна. На кніжнай паліцы бібліятэкі кніга Андрэя Павача «Легенды нестарой гародні». Па-сапраўднаму чароўнае выданне, аздобленае фантастычнымі малюнкамі, змяшчае больш 200 легенд і паданняў, якія распавядаюць пра паходжанне гарадскіх тапонімаў, знакамітых асоб, будынкі, плошчы і вуліцы горада. Маюцца тут і гісторыі, звязаныя з простымі гараджанамі, якія пераказваліся як анекдоты і нават жахі. Чаму нестарой? Бо пакуль не скончыўся аповед, мінулае ўвесь час будзе вяртацца да нас, змяняючы учора на сёння.